Ці памянялася за апошнія дзесяцігоддзі ў еўразвязе разумення правоў чалавека? Ці можна сказаць, што грамадзяне краіны еўразвязу пазбавіліся нейкіх правоў і наўзамен атрымалі нейкія новыя? Што такое мова нянавісці? Пра ўсё гэта мы пагутарым у сённяшнім падкасце «Куды коціцца свет?». З вами Алексей Знаткевич. Куды коціцца свет? І наш сённяшні госць, доктор Владзіслаў Белавусаў, старшы даследчык еўрапейскага права універсітэту Амстэрдама. Добрый дзень. Добрый дзень, Алексею. Дзякуй за запрашэнне. Дзякуй вялікі вам, што знайшлі час. Скажыце, ці можна сказаць, што за апошнія дзесяцігоддзі канцэпцыя правоў чалавека ў еўразвязе неяк істотна змянілася, што яна значна пашырылася, у чымсьці звузілася? Безумоўна, бо прайшла пэўная эвалюцыя ад паваеннага разумення правоў чалавека, якое прывяло, власна кажучы, да стварэння такіх арганізацый, як Рада Еўропы і Еўрапейскага звязу. Але мне падаецца, што перад тым, як пачынаць гэтую размову пра разуменне правоў чалавека ў еўрапейскім звязе, вельмі важна для нашых гледачоў, слухачоў, адпаведна, зразумець, што ёсць вельмі часта непаразуменне паміж гэтымі дзвюма арганізацыямі, Рада Еўропы і Еўрапейскім звязам. І вось кажучы пра тое, што змянілася ў еўрапейскім звязе, уласна ўсё змянілася, бо еўрапейскі звяз не быў створаны як арганізацыя, як еўрапейская эканамічная супольнасць ў 1957 годзе, як, уласна кажучы, арганізацыя па правах чалавека. Бо з 50-го года існуе паралельна іншая арганізацыя Рада Еўропы. Ці можна сказаць, што дагэтуль існуюць нейкія фундаментальныя канфлікты паміж разуменнем правоў чалавека ў розных краінах звязу? Як это вырашаецца? Ну, видите, гэта не вырашальная праблема па сутнасці, таму што, глядзіце, сам па сабе правы чалавека і тэрміналогія, яна як бы змяняецца. Правы чалавека можна адводзіць да асветніцтва, а можна адводзіць да, не ведаю, старажытнай Грэцыі, дзе існавалі ўсялякія зыгоры, права на роўнасць размовы, там, на роўнасць, эканамічная роўнасць, палітычная роўнасць. Мы не апелюем сёння такімі, вось, ведаеце, далікатнымі адрозненнямі паміж роўнасцю. Роўнасць перад асветніцтва яна вельмі змянілася, і для, не ведаю, якога-небудзь Руссо альбо Лока правы чалавека гэта былі амаль выключна грамадзянскія палітычныя правы. А сёння мы кажам уже не толькі пра другую генерацыю правоў чалавека, то бок культуральныя, эканамічныя правы, а мы уже кажам пра калектыўныя правы, там некае права, напрыклад, на навакольнае асяроддзе альбо на развіццё, development, right, так. То бок гэта нейкі такі працэс, які знаходзіцца ў перманентнай эвалюцыі, скажем так. Я думаю, што шмат якія протагоністы, скажем так, правоў чалавека з перыяду асветніцтва былі вельмі здзіўленымі дыскусіямі, якія адбываюцца сёння. Больш за тое, я думаю, што людзі, якія запачаткавалі самы еўрапейскі звяз, яны не вельмі думалі пра правы чалавека, прынамсі не в такіх катэгорыях, як мы сёння, і Шуман, і Жан Мане, і так далей. Вось нейкі такія бацькі-заснавальнікі у пантэоне, в іканастасе гісторыі еўразвязу. Ніхто, я думаю, не думаў пра еўрапейскі звяз у такіх вось катэгорыях. Таму, адказваючы на вашае пытанне, я думаю, што гэта нейкі працэс, які проста з'яўляецца сам па сутнасці перманентным. Я б тады удакладніў, можа быць, гэтае пытанне, даў прыклад. Вось, напрыклад, у Францыі ёсць забарона насіць нікаб у грамадскіх месцах. Это мусульманскае адзенне, якое цалкам пакрывае твар жанчыны. Таксама забаронена насіць нейкія рэлігійныя вопраткі у грамадскіх школах. Там хустку, хіджаб мусульманскі, альбо кіпу габрэйскую, альбо вялікія крыжы, якія відаць. Все гэта забаронена ў Францыі. Вось як гэта рэгулюецца паміж тым, што існуе в нацыянальным заканадаўстве, і тым, што ёсць у агульнаеўрапейскім разуменні. То бок ёсць нейкі канфлікт паміж тым, што, напрыклад, я не ведаю, агульнаеўрапейскае права гарантуе свабоду вызнання рэлігіі. І хтосьці можа паскардзіцца на тое, што Францыя забараніла насіць вялікія крыжы
у школе? Ведь гэтыя справы рэгулююцца вельмі паліфанічна, бо патрэбна не забываць пра тое, што існуе акрамя Еўразвяза яшчэ нават больш важная арганізацыя у галіне абароны правоў чалавека. Гэта Рада Еўропы з яе вельмі моцным і знакамітым судом па правах чалавека, які знаходзіцца ў Страсбурзе. Так? І вось, напрыклад, прыводзячы некаторыя факты пра рашэнні, якія былі прынятыя судамі ў Люксембурзе і ў Страсбурзе, вось вы адносіліся і як бы несвядома і да Страсбурга, і да Люксембурга. Напрыклад, узгадваючы пра тое, што ці можна мець крыжы у аўдыторыі, гэта вельмі вядомы кейс Лауцы, які паходзіць насамрэч з Італіі. І гэта кейс не еўрапейскага звяза, гэта кейс Рады Еўропы, то бок кейс, які прыйшоў у Страсбург праз індывідуальную скаргу, наколькі я памятаю, фінскай грамадзянкі, якая вельмі доўгі час жыла у Італіі, пра тое, што яе абражае наяўнасць крыжа у аўдыторыі школы, так, для дзіцёнка, дзе вучыўся адпаведна яе дзіцёнак. І еўрапейскі суд па правах чалавека, дарэчы, прыняў рашэнне, якое было шмат кім прынята як даволі кантраверсійнае, таму што суд падтрымаў італійскую так званы марш d'appréciation, margin of appreciation, магчымасць краіны пакінуць нейкія нацыянальныя разлікі, нацыянальныя асаблівасці, як абгрунтаванне, так, чаму нейкае лімітаванне, скажем так, правоў, у дадзеным выпадку права на рэлігію, права не мець рэлігію, адпавядае традыцыям, культурным традыцыям краіны. Так? То бок суд паглядзеў на кантэкст і сказаў, што для Італіі рэлігія грае такую, і больш за тое, не проста рэлігія, каталіцкая рэлігія мае абсолютно фундаментальную ідэнтыцыярную, скажем так, значнасць, таму вось мы пакідаем гэта. Не толькі мы вырашаем за еўрапейскі суд. Я выбачаюся, я правільна вас зразумеў, што фактычна суд сказаў, што Францыя можа забараняць крыжы, а Італія можа наадварот не проста дазваляць, а ў адукацыйнай сістэме яны могуць абавязкова прысутнічаць, і гэта ўжо справа кожнай краіны паводле яе традыцый, так? Абсалютна, абсалютна. І вельмі, в прынцыпе, падобнае рашэнне было прынятае ў справе, але ўжо судом Еўразвяза пра хіджабы. То бок суд не сказаў у справе пра хіджабы, што вось усе краіны Еўразвязу мусяць кіравацца прынцыпам, які закладзены, напрыклад, над нейкай такой рэлігійнай светскасці, лаісіты у Францыі, то бок будуць абсолютна іншыя традыцыі у той жа Нямецчыне альбо Швецыі, так? Але мы пакідаем гэта як бы на вызначэнне краіны, але вельмі важна, каб гэта было накіравана не на нейкую канкрэтную рэлігію, так, а калі ўжо выводзіце гэтую лаісіты, французскую светскасць, так бы мовіць, так, то гэта мусіць распаўсюджвацца на все рэлігіі, на все веравызванні, так, альбо адсутнасць гэтых веравызванняў. Таму, в прынцыпе, мы назіраем на дадзены момант, я б сказаў бы, даволі ліберальную карціну, так, і для шмат якіх маіх калегаў, які прытрымліваюцца больш левых перакананняў, скажем так, сярод юрыстаў і еўрапеістаў, гэта сітуацыя непрымальная. Вось яны лічаць, напрыклад, з хіджабамі суд мусіў абсолютна забараніць Францыі альбо Бельгіі дыскрымінаваць гэтых кабетаў, якія хочуць апранацца па-іншаму. Але фактычна суд не дыктуе краінам, прычым не суд ні еўрапейскага звяза, ні суд Рады Еўропы, суд правоў чалавека в Страсбурзе не дыктуюць еўрапейскім краінам, як абыходзіцца. Так? Яны проста вводзяць нейкія крытэрыі і падводзяць іх пад прапарцыянальнасць. Вось гэты прынцып прапарцыянальнасці і ў Радзе Еўропы, і ў еўрапейскім звязе ён абсалютна фундаментальны. Тому мы заўжды мусім балансаваць. Лімітаванне правоў – гэта норма. Калі гэта толькі не права на абсалютнае права на жыццё, так, і права на супрацьдзеянне тартурам, так, на катаванне. Все астатняе, в прынцыпе, можа быць лімітавацца, але ў рамках нейкай прапарцыянальнасці. То бок абодва суды яны заклікаюць да гэтай прапарцыйнасці, і рашэнні гэтых судоў яны часам нават больш важныя, чым нейкія дакументы, напрыклад, вельмі агульныя біблійныя тэксты Еўрапейскай канвенцыі па правах чалавека
асноўныя дакументы Рады Еўропы, так, альбо там нейкія трактаты ў рамках інтэграцыі ў развяза, вельмі часта самі рашэнні яны больш важныя для разумення, як трактаваць тыя ці іншыя сітуацыі, так, бо яны як бы падводзяць нас да нейкай такой прапарцыйнасці і абгрунтавання. А ці можна сказаць, ці правільна я вас зразумеў, што у сучасным разуменні, еўрапейскім разуменні правоў чалавека, правы чалавека могуць належаць не толькі асобе, канкрэтнай асобе, але ёсць нейкія і групавыя правы, правы нейкіх этнічных супольнасцяў, моўных супольнасцяў, і як гэта рэгулюецца? Безумоўна, і в прынцыпе, зноў ж, гэта ж пытанне тэрміналогіі, як мы гэта прэзентуем. Мы можам прэзентаваць як некае антыдыскрымінацыйнае права, можам прэзентаваць цэлы сегмент права як права меншыняў. Дарэчы, я б сказаў, што ў краінах Усходняй Еўропы вельмі доўгі час існавала нейкая традыцыя прэзентаваць гэта хутчэй праз прызму правоў меншыняў. Бо нейкі такі погляд, нават на правы жанчынаў, быў погляд як на нешта такое калектыўнае, там на правы інвалідаў, на правы людзей састарэлых, альбо наадварот дыскрымінацыя вельмі маладых людзей. То бок мы на нейкія этнічныя катэгорыі альбо расавыя катэгорыі, то бок мы глядзім на нейкую калектыўнасць. Але ў гэтым пляне механізм абароны гэтых правоў, ён розніцца ў рамах Рады Еўропы і ў рамах Еўрапейскага звяза. Калі у рамах Рады Еўропы мы можам падаць толькі індывідуальную заявку, то бок фактычна ёсць прэзумпцыя, што мы абараняем кожны раз індывідуальнае права чалавека, нават калі па-за гэтым індывідуальным правам стаіць цэлая кам'юніці, і вось гэтая супольнасць, яна вся будзе, і лёс гэтай супольнасці будзе залежаць шмат чым ад рашэння суда. Але які механізм? Мы мусім выкарыстаць все механізмы абароны ў рамках сваёй краіны, прайсці праз все судовыя інстанцыі, і потым, як апошні запад, выслаць скаргу на парушэнне нейкага індывідуальнага права, так? Прычым права не абстрактнага, а права падмацаванага самой Еўрапейскай канвенцыі о правах чалавека альбо пратаколамі да яе, так? І вось там чакаць пэўны час, пакуль суд возьме рашэнне. Механізм абароны правоў чалавека, у тым ліку фундаментальных правоў, у рамах Еўразвязу абсолютно інша. Там нельга беспасрэдна прыйсці ў Люксембург з нейкім кейсам, так? Можна пераканаць нацыянальны суд, выслаць на так званы preliminary ruling, першаснае разгляданне, нейкі кейс, пераканаўшы гэта нацыянальны суд. Прычым любой інстанцыі, гэта можа быць нейкі там вось самы, не ведаю, гарадскі суд у нейкай Празе, так, альбо Брно. І пераканаць, выслаць на разгляд у Люксембург. Але чым гэты механізм лепшы? Ну, не лепшы, а больш практычны праве абароны, скажем так, калектыўных правоў чалавека. Па-першае, больш хуткі, так, бо мы ўжо на стадыі ніжэйшае разглядання высылаем пытанне ў Люксембург. Па-другое, мы можам абараняць таксама калектыўныя правы. З развіццём антыдыскрымінацыйнага заканадаўства Амстэрдамскага трактата 1997 года, пра які я казаў, былі прынятыя адпаведныя рэгламентацыі ў рамах дырэктываў, антыдыскрымінацыйных дырэктываў аб роўнасці 2000 года, якія дазваляюць краінам таксама ствараць так званы equality bodies па-англійску. Гэта называецца, гэта нейкія інстытуцыі роўнасці, скажем так. І гэтыя інстытуцыі роўнасці могуць прыйсці ў суд, нават прычым гэтую першую інстанцыю там нейкага гарадскога суда у нейкім гарадку, там, не ведаю, ад Мальты да Фінляндыі, так, і сказаць, што вось правы гэтай катэгорыі грамадзянаў, напрыклад, па расавай прыналежнасці, яны парушаюцца, так. В прынцыпе, любая асацыяцыя можа прынесці, нават у адсутнасць індывідуальнай скаргі, так, нейкую калектыўную скаргу, і такім чынам калектыўныя правы, я б сказаў, парадаксальна на сённяшні дзень у антыдыскрымінацыйным праве нават больш абароненыя стратэгічна праз еўрапейскі механізм, праз механізм развяза, прабачце, чым праз механізм Рады Еўропы, негледзячы на тое, што апошнія, зразумела, больш вядомы і больш асацыюецца ў нас з правамі чалавека і з абаронай нейкіх калектыўных правоў. Ці можна сказаць, што ў мінулым стагоддзі, в 90-е гады, былі нейкія правы, якія вось з'явіліся там Маастрыхтскай дамове, а цяпер еўрапейцы гэтых правоў ужо не маюць. І наадварот. Ці можна сказаць, што параўнанні з мінулым стагоддзям з'явіліся нейкія новыя правы, якіх яшчэ ў 90-е не было. Вось менавіта за апошнія там 3 дзесяцігоддзі.
Негатыўнай рэдукцыі я не бачу. Я бачу нейкія часовыя, скажем так, лімітаванні гэтых правоў, напрыклад, перыяд пандэміі, так, лімітавання свабоды перасоўвання асобаў, якая, як па-першае, індывідуальныя правы на перасоўванне з адной краіны ў іншую, і у тым ліку нейкія калектыўныя правы, так, і гэта абагульнялася выключэннямі, зноў ж балансаваннем прапарцыянальнасцю правоў чалавека, то бок камісія і рада ў рамках еўрапейскага звяда мусілі прыняць нейкія там захады, іншае пытанне, наколькі яны былі патрэбны. І таксама ёсць велізарная дыскусія, наколькі яны адпавядалі рэкштату, наколькі яны адпавядалі прававой дзяржаве. Так, але вось былі нейкія лімітацыі, яны былі часовыя. І вось такія часовыя лімітацыі яны прыходзяць мне ў галаву, але нейкага звужэння канцэптуальнага правоў чалавека мы на сённяшні дзень не назіраем, хаця ёсць дыскусія, зразумела, пра звужэнне, напрыклад, сферы свабоды выказвання, асабліва з інтэрферэнцыяй у нейкія прылады электронныя, так, і перадачу там з нейкіх меседжаў праз гэтыя прылады, але зноў ж няма нейкай фундаментальнай тэндэнцыі на звужэнне. На пашырэнне, безумоўна, ёсць. Но я ўжо прывёў адзін прыклад, што мы ўжо пераходзім нейкую трэцюю генерацыю правоў чалавека, скажам, ад эканамічных і сацыяльна-культуральных, так мы ўжо падыходзім да нейкіх такіх калектыўных правоў, як там, не ведаю, права на навакольнае асяроддзе, права на абарону прыватнасці вельмі узрасло, так, права, цэлы кластер нон-дыскрымінацыі, цэлыя падмуркі нон-дыскрымінацыі. Скажем, 97-го году трактат амстэрдамскі, які ўжо пасля Маастрыхта ўвёў магчымасць Еўразвязу ввесці заканадаўства па нон-дыскрымінацыі ў галіне абароне сексуальнай арыентацыі, так, і адпаведнай дырэктыве 2000-х гадоў. І в прынцыпе сёння вось у гэтай галіне ЛГБТ+ правоў Еўрапейскі звяз абсалютна ў авангардзе. Знаходзіцца, я б сказаў бы, нават не толькі ў рамах Еўропы, рэгіёна, рэгіянальнай інтэграцыі, а ў рамах нават сусветнай інтэграцыі, так. То бок мы бачым пашырэнне як каталога правоў, так, прыватнасць, сексуальная арыентацыя, абарона, там, не ведаю, права, right to be forgotten, закамітай гэты Google кейс, так, ці можна прымусіць выдаляць інфармацыю з інтэрнэта, так. Звязана гэта і з як развіццём грамадства, так, і з развіццём тэхналогіяў. І той же час мы бачым пашырэнне, нейкі пераход на якасна іншы ўзровень з адной генерацыі ў іншую генерацыю правоў чалавека, але зноў жа гэта абыходзіцца не без дыскусію пра размыванне канцэптуальнага падмурка правоў чалавека, які, безумоўна, все яшчэ зводзіцца да вось гэтай першай генерацыі правоў чалавека, да грамадзянскіх і палітычных правоў. Права на жыццё, права на свабоду выказвання, права на рэлігію альбо не мець рэлігію, права на абарону ў судзе і гэтак далей. Так? То бок вось гэта все, гэта нейкая такая першая генерацыя правоў чалавека, якая для шмат якіх даследнікаў, яна вось у рамах апошніх тэндэнцый, яна трошкі пачынае размывацца. Тое, што нейкія групы маюць пашыраныя правы, можа выклікаць, напэўна, нейкі канфлікт, калі іншыя групы будуць лічыць, што нехта мае больш правоў, чым яны, напрыклад. І могуць заявіць пра, так бы мовіць, дыскрымінацыю. Ці змянілася ўвогуле за апошнія, зноўку, некалькі дзесяцігоддзяў разуменне дыскрымінацыі ў еўрапейскім праве? Видите, гэта дыскусія пра то, якая меншыня больш абароненая, на прынцыпе старая як свет. То бок, хто больш абаронены, там, не ведаю, мусульманскае насельніцтва альбо гебрайскае насельніцтва, юдэйскае насельніцтва ў пасляваенны перыяд у Еўропе, правы інвалідаў альбо правы на, там, не ведаю, сексуальных меншасцяў, скажем так, правы жанчын, яны трошкі як бы мовіць нелягічна выглядаюць гэтыя размовы, бо в прынцыпе гэта барацьба, калі мы прымаем правы чалавека як універсальныя, як тое, што належыць чалавечнасці, тое, што зыходзіць з гэтага панятку, то што немцы называюць Würde, годнасць, так, гэта універсальнасць не падразумевае нейкай канкурэнцыі, так. Але ёсць таксама аб'ектыўныя факты, аб'ектыўныя чыннікі. Напрыклад, вось
Заканадаўства пра абарону, якое шырэйшае, чым проста абарона на дыскрымінацыю не толькі жанчынаў, а, скажам, і рэлігійных меншасцяў, сексуальных меншасцяў і этнічных і расавых меншасцяў. Гэта галіне, яно існуе з 97 года. Дырэктывы ў адпаведнай галіне існуюць з 2000 года. Ну, окей, на гендерную роўнасць яны існуюць з 70-х гадоў. Але пра іншыя все падмуркі можам аб'ектыўна глядзець, колькі, напрыклад, было кейсаў у Люксембургу па кожным з гэтых падмуркаў недыскрымінацыі. Так мы вельмі ясна бачым, што, зразумела, ў авангардзе 75% гэта гендерныя правы, так? Потым даволі некепска прадстаўленая інваліднасць, сексуальнасць, узрост. То бок вся эта дыскрымінацыя па ўзросту у працоўным заканадаўстве яна даволі вялікая, але, напрыклад, права на рэлігію і расавая і этнічная дыскрымінацыя, так, гэта всяго некалькі кейсаў. Вот літаральна некалькі іх можна пералічыць на там пальцах адной рукі. Чаму так адбываецца? Гэта таксама вялікае пытанне, таму што самі гэтыя дырэктывы яны даволі спецыфічныя. І гэта зноў жа вяртаючыся да пытання, наколькі права і развяза гэта пра правы чалавека ці ўсё ж такі пра эканамічнае права. Таму што все гэтыя дырэктывы пра антыдыскрымінацыю яны найперш пра працоўнае заканадаўства, пра працоўную дыскрымінацыю. Ну, за выключэннем гэта фактычна толькі гендернай дыскрымінацыі і расавай дыскрымінацыі. Там таксама гэта распаўсюджваецца на такія галіны, як адукацыя і сацыяльнае забеспячэнне. Все, что датычыцца, напрыклад, узроставай дыскрымінацыі ў рамах еўразвяза, все, што датычыцца сексуальнай арыентацыі, все, што датычыцца рэлігіі, гэта толькі і выключна пра працоўнае заканадаўства. То бок мы ўжо маем нейкі сегмент, так, які вельмі абстрагаваны. Б, гэта бадай ніжэйшая свядомасць пра вось гэты механізм абароны над дыскрымінацыяй ў рамах еўрапейскага звязу ў параўнанні з правам Рады Еўропы і Еўрапейскім судом па правах чалавека. То бок людзі ў першую чаргу, нават калі яны і думаюць пра нейкую такую абарону ў рамках наддыскрымінацыі альбо правоў чалавека, яны хутчэй думаюць пра страсбургскі механізм і пра страсбургскі суд, то бок без кваліфікаванай кансультацыі, без адмыслоўцаў гэтай галіне, які мог бы падказаць, што шмат якія сітуацыі могуць нават у рамах працоўнага заканадаўства падпадаюць пад еўрапейскае права, яны значна менш вядомыя. І, дарэчы, адна з прычынаў, чаму былі створаны вось гэты equality body, з гэтай інстытуцыі, які могуць прыносіць у суды кейсы на падмурках дыскрымінацыі, нават калі няма індывідуальнага пазыўніка, так? Яны былі створаны фактычна з рэалізацыі вось гэтай сітуацыі, што у нас вельмі мала кейсаў і у гэтых менавіта галінах. І таму трэба нейкі такі мейнстрымінг рабіць, скажем так, апасрэдвана, так? І, в прынцыпе, адказваючы на ваше пытанне, ці ёсць нейкая канкурэнцыя, я думаю, што канкурэнцыя ёсць, наколькі яна лагічная і мае пад сабой падмуркі, гэта іншае пытанне, але чыста статыстычна, гэтая думка пра канкурэнцыю, прынамсі на ўзроўні нейкіх падмуркаў, так, паміж рознымі падставамі для дыскрымінацыі, яна не пазбаўленая сэнсу. Скажыце, а вось якія фактары могуць улічвацца, напрыклад, у краінах еўразвязу пры прыёме на дзяржаўную службу? А якія фактары, калі яны ўлічваюцца, то гэта ўжо будзе падставай для таго, каб падаць пазоў пра дыскрымінацыю? Узрост, яшчэ нешта? Вось тут трэба вельмі ясна адрозніваць два паняцці. Першае, гэта падмуркі дыскрымінацыі, вось вы кажаце ўзрост, так, альбо расавая этнічная прыналежнасць, так, альбо там, не ведаю, інваліднасць. Гэта падмуркі дыскрымінацыі, альбо там гендер і гэтак далей. А ёсць такое паняцце, як формы дыскрымінацыі. Ну, таксама вельмі важна, каб адказаць на вашае пытанне. Формаў дыскрымінацыі ў еўрапейскім звязе 4, хаця рэальна выкарыстоўваецца судамі толькі 2. Гэта наўпроставая дыскрымінацыя, ускосная дыскрымінацыя, так званы харасмент, альбо там залежыць ад мовы, там, напрыклад, у галянскай гэта інтымідацыі, там, устрашэнне, так, маліставанне, і так далей. У нейкіх славянскіх мовах гэта перакладзена. І гэта намерная дыскрымінацыя. Гэтыя два апошніх мы пакінем у баку. Самае цікавае, гэта, канешне, гэта наўпроставая дыскрымінацыя і ускосная дыскрымінацыя. Наўпроставая дыскрымінацыя, каб даць нейкі прыклад, гэта, там, не ведаю, мы не прымаем людзей з інваліднасцю, так?
нейкая такая абвестка праз працу, гэта адкрытая дыскрымінацыя на падставе здароўя, так. Але, напрыклад, мы не прымаем людзей толькі, скажем так, мы прымаем людзей толькі на сталыя кантракты на поўны працоўны дзень. Нехта можа сказаць, дзе ж тут дыскрымінацыя? Гэта ўскосная дыскрымінацыя, таму што мы ведаем, што на часовых контрактах, не на поўных контрактах, а на пагадзінных контрактах, часовых контрактах працуюць значна больш жанчыны альбо нейкія іншыя дыскрымінаваныя групы. І там можна развіць цэлае статыстычнае абгрунтаванне, чаму гэта ўскосная дыскрымінацыя. То бок, калі захад, які прыняты, так, ён нам лічыцца на паверхні даволі нейтральным, так, але на практыцы ён дыскрымінуе там нейкі меншыні. Напрыклад, на гэтую працу ў Галандыі мусіць наняцца толькі чалавек, які валодае галандскай мовай, так. Узнікае пытанне, наколькі гэта абгрунтавана, і ці гэта наўпроставая, ці гэта ўскосная дыскрымінацыя. Так, чаму гэта важна адрозніваць? Таму што першае даказаць, зразумела, простую дыскрымінацыю значна прасцей, але таксама і абгрунтаваць яе значна цяжэй чалавеку-працадаўніку, так, в параўнанні з ускоснай дыскрымінацыяй. З ускоснай дыскрымінацыяй там узнікаюць уже шмат выняткаў. І таму, адказваючы на ваше пытанне, якія чыннікі улічваюцца пры тым, што як можна сфармуляваць, напрыклад, тую ж абвестку пра найм, пра працу, каб яна была дыскрымінацыйная альбо не дыскрымінацыйная. То бок мы мусім памятаць пра пра падмуркі, то бок нішто ў гэтай. Давайте разберем адзін канкрэтны прыклад. Абвестка пра мы хочам наняць на радыё Свабоду нейкага там, супрацоўніка, так, як зарабіць нейкую новую вядоўцу, напрыклад, вашага калегу ці калежанку, так. Я адразу думаю пра калежанку, так. Іншыя мои больш прагрэсіўныя левыя калегі, яны падумалі ў небінарных тэндэнцыях, што можа быць нават і трэба не гендер суцішыць неяк моўна ў рамках там чэшскай альбо беларускай мовы. Праз канчаткі альбо пра гэтыя заменнікі, they, them і гэтак далей. То бок мы фармулюем яе максімальна абстрактна. Так, гэты працаўнік, ён у нас альбо яна, ён робіцца бесполым. Па-другое, нішто ў гэтай абвестцы не мусіць сведчыць пра наўпростую дыскрымінацыю. То бок мы не можам сказаць, што мы не наймаем, не ведаю, цыган. Так. Гэта будзе расавая альбо этнічная дыскрымінацыя, але яна вельмі на паверхні. Я выбачаюся, я вас пераб'ю. Але вось, напрыклад, нам трэба вядоўца для моладзевай праграмы, напрыклад, і мы хочам, каб гэта быў чалавек да 30 гадоў. Ці гэта законна паводле, калі мы наймаем у краіне развязу, ці законна будзе ўказаць, што нам трэба чалавек да 30 гадоў? Ці мы хочам вядоўцу для жаночай праграмы, і мы хочам, каб гэта была менавіта жанчына. І мы гаворым, гэта жанчына. Ці магу я падаць у суд і сказаць, мяне дыскрымінуюць, мяне не хочуць узяць на гэтую пасаду? Вось вы вельмі добры прыклад прывялі, мы падводзім да пытання так званае genuine occupation requirement. Таму што узгаданыя вамі прыкметы гэта альбо наўпростая, альбо ўскосная дыскрымінацыя, так, альбо мы кажам да 30 гадоў, альбо мы кажам толькі жанчыну. І зразумела, калі мы так абстрактна фармулюем, гэта дыскрымінацыя. То бок, хутчэй за ўсё, ўжо нават нацыянальны суд, прымяняючы еўрапейскае заканадаўства, ён скажа, што гэта дыскрымінацыя. І адпаведна, працаўнік мусіць альбо змяніць гэтую абвестку, альбо нават выплаціць асобе, якая бы была не нанятая, там нейкую кампенсацыю. Але калі вы прыводзіце тлумачэнне, якое мае пад сабой сэнс у рамах прапарцыйнасці, вось гэта genuine occupation requirement, нешта, што ў рамах самога кантэксту працы падводзіць да дыскрымінацыі, напрыклад, вы наймаеце ведоўцу для праграмы пра жанчынаў, так? І лагічна, каб яе вела жанчына, так, біялагічная. Гэта зусім іншае пытанне. І гэта як бы робіцца тут тое, што называецца ў рамах працэсу justification, гэта абгрунтаванне, чаму гэта дыскрымінацыя легальная, так? Калі няма нейкага окупацыі, напрыклад, вы не можаце наняць, там, не ведаю, як святара ў пратэстанцкі касцёл каталіка.
так, альбо мусульманина. Зноў жа з той же галіны. На паверхні гэта дыскрымінацыя, прычым наўпроставая дыскрымінацыя, так, калі яна мае пад сабой нейкія абгрунтаванні. Але мы кіруемся тым, што фармулёўка мусіць быць заўжды як мага больш абстрактнай, так? Ёсць зоны, якія як бы знаходзяцца скажем так, таксама залежыць ад кантэксту працы, ад сітуацыі, ад таго, што возьме пад увагу суд. Напрыклад, калі вы наймаеце некага і кажаце, што асоба мусіць абавязкова размаўляць на пэўнай мове. Калі гэта беларускае радыё, калі гэта беларуская служба радыё Свабода, зразумела, што гэта General Occupation Requirement пакрые патрабаванне, каб асоба размаўляла на беларускай мове. Але, напрыклад, што датычыцца чэшскай мовы. Можна развіць цэлую доўгую гісторыю, чаму для адміністрацыі радыё патрэбна, каб асоба таксама валодала чэшскай мовай, так? Але залежыць ад таго, як суд палічыць, ці патрэбна сапраўды у рамках нейкай прапарцыйнасці гэтай адміністрацыі чалавеку было валодаць чэшскай мовай, гэта ўжо іншае пытанне. Вельмі часта, дарэчы, не патрэбна нават, і вось гэта адметнае права еўрапейскага звязу ў параўнанні з правам Рады Еўропы, былі сітуацыі, вельмі цікавыя судовыя прэцэдэнты, калі прынцыпе нават не было асобы, якая скарылася. Мне, напрыклад, вельмі падабаецца кейс 2007 года, які называецца Ферайн, ён паходзіць з Бельгіі, калі працадаўца абвесціў, што фірма займаецца устаноўкай дзвяроў, так, у нейкіх віллах, дамах даволі багатых асобаў, і мы шукаем, значыць, асобу, якая сталёвая, але толькі мараканцы падаюцца на гэтую працу. І, значыць, кіраўнік гэтай фірмы дае інтэрв'ю у The Standard, галоўная бельгійская фламандскамоўная газета, і кажа, што, на жаль, мы нікаго не наймаем, таму што толькі гэтыя мараканцы падаюцца, а яго журналіст пытае, што ж кепскага з мараканцамі, чаго ж вы так бедных мараканцаў не бярэце? Он кажа, слухайце, я мараканцаў вельмі люблю, вось у меня тут соседи, сябры, нікаго я тут не дыскрыміную, але мои кліенты, яны страшэнныя расісты, яны баяцца, што мараканцы будуць красці, так? І у адсутнасці ніводзін Ахмед, Мухаммед не прыходзіць в суд і не кажа, вось я не ведаю, нарадзіўся ў Рабаце, жыву ўсё жыццё ў Бельгіі, і мне вось спадар Ферайн, начальнік гэтай фірмы, ён адмовіў працаўладкаванне. Замест яго гэтым кейсам займаецца арганізацыя па правах чалавека, у дадзеным выпадку цэнтр па барацьбе з расізмам бельгійскі, так, які прыходзіць суд, прычым суд ніжэйшай інстанцыі, наколькі я памятаю, у Брусэлі альбо Антверпене, і кажа, што вось працадаўца зрабіў вось такую заяву. Прычым все аналітыкі, якія аналізавалі гэты кейс да таго, як суд прыняў рашэнне, думалі, што суд хутчэй за ўсё пойдзе ў нейкую такую вельмі скамплікаваную прапарцыйнасць, бо больш выглядае, што гэта ўсё ж такі ўскосная дыскрымінацыя, чым адкрытая дыскрымінацыя. Не. Суд сказаў, што гэта простая дыскрымінацыя, direct discrimination, так, то бок нейкага спецыфічнага абгрунтавання тут у фірмы быць не можа, няма нічога спецыфічнага па ўсталёўцы дзвяроў, так, гэта не ведоцца на беларускай службе радыё Свабода, які мусіць валодаць беларускай мовай, так, які не можа быць мараканцам таму. Нема нічога спецыфічнага, што не дазволіла чалавеку, які належыць да гэтай этнічнасці, так, быць уладкаваным. І зноў жа, гэта проста прыклад таго, наколькі часам мы нават не думаем пра наступствы нейкіх размоваў, інтэрв'ю і гэтак далей, наколькі сістэма правоў абароны у рамках, прынамсі, працоўнага заканадаўства ад дыскрымінацыі ў еўрапейскім звязе, наколькі яна насамрэч на развітым этапе свайго, на вельмі высокім этапе свайго развіцця, я б сказаў бы. А скажыце, наколькі урэгуляваныя так званыя дыскрымінацыйныя алгарытмы? Вось я чытаў пра тое, што банкі, калі выдаюць крэдыты, могуць карыстацца алгарытмамі, дзе заводзяцца розныя паказнікі, і, магчыма, нават потым, калі гэта неўрасетка, вы не будзеце ведаць, якому паказніку надаецца якая вага, і гэтыя алгарытмы дазваляюць банку атрымаць большы прыбытак, бо алгарытмы лепш, чым кансультант, спецыяліст, будуць прадказваць, асоба верне гэтыя грошы, не верне, асоба здолее пагасіць крэдыт, не здолее. Ці законна у гэты крэдыт ставіць такія параметры, як узрост, этнічнае паходжанне,
я не ведаю, колькасць гадоў пражывання, пол? Абсолютно незаконна, і зноў жа вы самі падводзіце да адказу. То бок мы глядзім негледзячы на тое, што гэта алгарытм, так, гэта нейкая машынная дэцызія рашэння, а не чалавечая, так, мы глядзім на падмуркі. Мы глядзім на падмуркі, ці падпадае гэта пад дыскрымінацыю на падставе пола, узроста, сексуальнай арыентацыі, гэтак далей, так. І другое мы глядзім, калі падпадае гэта ўпроставае ці не наўпроставае. Праблема тут, як гэта даказаць. І дзеля гэтага існуе асобнае заканадаўства развяза, якое як бы прымушае публікаваць гэтыя алгарытмы, калі рашэнне прымаецца з нейкім такіх фінансавых пытаннях. Так? І наколькі я ведаю, я не адмыслоўца ў гэтай галіне, але наколькі я ведаю, такія кейсы ўжо паступаюць, іх няма на ўзроўні, скажем так, еўразвязу, то бок суддзе па правах чалавека, суддзе, перабачце, еўрапейскага звязу Люксембурзе яшчэ такога кейса не было, але вось такія кейсы ўжо поступаюць на нацыянальным узроўні, так? І адказ тут мусіць быць даволі просты, то бок мы мусім глядзець зноў жа наколькі абгрунтаваная гэтая дыскрымінацыя, то бок ці падпадае яна пад нейкую скосную дыскрымінацыю, там нейкі механізм прапарцыйнасці можа апраўдаць рашэнне так гэтага алгарытму, альбо гэта проста адкрытая дыскрымінацыя, яна мусіць быць забароненая. Дарэчы, вось я дзесьці чытаў, што в сярэднім жанчыны лепш водзяць машыну ў тым сэнсе, што яны маюць меншую імавернасць трапіць в аварыю, і ў свой час страхавыя кампаніі, калі вы мужчына і вы прыходзіце рабіць страхоўку, яны давалі вам большыя выплаты, чым, напрыклад, жанчыне. Но гэта аб'ектыўны факт. В сярэднім як бы большая імавернасць, што калі вы жанчына, то вы менш імавернасць, што вы трапіце ў аварыю. А калі вы мужчына, большая імавернасць. Адпаведна, ну чаму ж кампаніі, якая думае пра тое, як, так бы мовіць, адбіць свае грошы, чаму б ёй не скарыстацца вось такім падыходам? Што можа зрабіць кампанія, каб гэта не пярэчыла заканадаўству? Ну, вось дадзеным выпадку нічога. Я сказаў, што нават ваш прыклад, хоць ён выглядае даволі пераканаўчым, ён будзе разглядацца проста судом, ну, вось як нейкая такая рацыянальнасць, так бы мовіць. Бо права, яно ўсё ж такі гэта даволі фармалізаваная сістэма. І мы заходзім з таго, што вельмі цяжка стэрэатыпаваць, так? Все выпадкі, якія вы прывялі, яны мусяць грунтавацца на нейкай там навуковай працы, якая даказвае, што вось у такіх выпадках жанчыны лепшыя альбо горшыя, так? Дарэчы, гэта велізарнае пытанне для ўскоснай дыскрымінацыі, альбо нават што з'яўляецца гендернай дыскрымінацыяй. Бо, напрыклад, ці можа у еўрапейскім заканадаўстве няма нічога пра дыскрымінацыю на падставе нашай вагі, альбо на падставе нашай хайт, нашай вышыні, так, наколькі мы высокія, росту, так, дзякую. Але гэта не значыць, што гэта таксама можа не падпадаць пад нейкія крытэрыі. Вось ёсць такі цудоўны грэцкі кейс, які мне падабаецца. Вось у адзін год для прыёма на навучанне на вайсковую прафесію ў Грэцыі, значыць, патрабаванне найменшай вышыні было зменена з 163 до 164. Ну, зразумела, грэкі гэта не галандцы, не шведы, то бок сярэдні рост у Грэцыі ён значна ніжэйшы. Але тым не менш, чаму вось такая радыкальная змена? І вось нейкая жанчына прынесла гэты кейс адпаведна у нацыянальны суд і паскарылася, што гэта гендерная дыскрымінацыя, хай сабе ўскосная. Чаму? Таму што мужчыне значна лягчэй біялагічна аказацца в выпадку фізіялагічным, значыць, вышэйшым, чым жанчыне на некалькі сантыметраў. І адпаведна у грэцкім кейсе не было разрознення паміж гэтымі 163-164 сантыметрамі паміж мужчынам і жанчынай, так? Вось гэта проста адказваючы на ваше пытанне, калі ёсць такія вось выпадкі, калі сапраўды нейкая дыскрымінацыя, яна магчыма і абгрунтаваная, але вось нават
у такім кейсе все адно судовае рашэнне было адназначна за гэтай жанчынай, гэта было прызнана гендернай дыскрымінацыяй, так і адпаведна жанчына нават Але дзе правесці мяжу? Ну, допустим, яна 164 сантиметры уже не падыходзіць, яна 163. Але тады наступнай прыйдзе жанчына, якая 162, 161. Дзе правесці мяжу? Абсалютна. Вельмі лагічнае пытанне. Гэта было таксама маё пытанне, калі я чытаў гэтыя кейсы, якая ж логіка была ў суда. А логіка была такая, што гэта было зменена вельмі радыкальна ў 1 год. Прычым гэта было не завышана, а заніжана. Бо калі б гэта было так мовіць, завышана, логіка была б такая, што людзі вельмі неяк радыкальна выраслі ў Грэцыі, але не было нейкай дэманстрацыі, што змяніўся неяк радыкальна за вось менавіта той год сярэдні памер, сярэдні рост мужчынаў і жанчынаў Грэцыі. Але гэта заўжды нейкае такое лавіраванне, то бок гэта фармальнасць права, так? Мы не можем прыводзіць нейкія ірацыянальныя нелагічныя абгрунтавання, але узнікае таксама пытанне, напрыклад, наколькі genuine occupational requirement недазвалення служыць у войску жанчынам, так? Што в прынцыпе, в сённяшніх еўрапейскіх краінах абсалютна нівеляваныя. Так? Былі вельмі цікавыя кейсы пра тое, што жанчына не можа служыць, напрыклад, там, поварам нават на нейкай вайсковай базе альбо на нейкім караблі, таму што абгрунтаванне такое, што нават повар можа быць комбатант, можа быць удзельнікам баявых дзеянняў. Весці баявыя дзеянні, дзякуй вялікі, так? Але жанчына доказала, што у тым же самым сегменце, так, працаваў чалавек, які быў настолькі, вага якога дасягала 130 кілаграмаў, гэта быў мужчына, і ніхто не бачыў праблемы, што ён таксама у выпадку вядзення баявых дзеянняў мусіць весці там нейкую барацьбу і паказаць нейкія фізічныя здольнасці, так. Тому гэта нейкая такая дэманстрацыя заўжды арыстотэлевага прынцыпу, мы заўжды параўноўваем нешта падобнае, паказваем, чым яны адрозніваюцца, тады выводзім гэтую дыскрымінацыю. Так, мы не можам параўноўваць, напрыклад, кніжку і там, не ведаю, шклянку з вадою, так. Але вось, напрыклад, катэгорыі алоўка і там і іншага алоўка, яны ўжо больш блізкія, так, мы можам параўноўваць у рамах, там, не ведаю, колера, у рамах матэрыялу якога зробленага, так. Тому гэта заўжды нейкая такая кейс-бай-кейс аналіз справы за справай, так, выяўленне нейкіх такіх крытэрыяў, так, якія базуюцца, але яны мусяць базавацца на нейкіх лагічных і прапарцыйных аргументах. І я хацеў напрыканцы спытацца у вас яшчэ пра адзін панятак, пра так званую мову нянавісці. Што такое мова нянавісці ў сучасным разуменні і дзе праходзіць мяжа паміж абмежаваннем мовы нянавісці і абмежаваннем прынцыпе свабоды выказвання? Мне падаецца, што для беларускай мовы гэта зусім некая новая тэрміналогія, як в прынцыпе для бальшыні еўрапейскіх моў, асабліва бальшыні славянскіх моў, таму што традыцыйна аналог, які выкарыстоўваўся, гэта некае такае распальванне, там, рэлігійнае варажнечы альбо варажнечы там па нацыянальнай прыкмеце і гэтак далей, вось тое, што сышло в нейкай такога канцылярскага такога сленгу крымінальнага права, там, не ведаю, яшчэ за савецкімі часамі, разжигання расавай ненавісці і гэтак далей. Так? То бок, сам па сабе тэрміналогія, яна прыходзіць з Штатаў у 80-е годы і адаптуецца праз 90-е, 2000-е актыўна рознымі раманскімі і германскімі мовамі. Але феномен гэта фактычна вось тая самая распальная ідэя, што нейкія сегменты мовы, прычым мовы не толькі вербалізацыі, а, не ведаю, малюнкі, сімвалы, абстрактнае мастацтва і гэтак далей, яны могуць прыводзіць да нейкай такой варажнечы, якая вядзе да адпаведных канфліктаў, так. Але вельмі важна ўсё адно адрозніваць гэты сегмент мовы ад проста нейкіх абразаў. Таму што проста абразы, яны абаронены свабодай, вольнасцю слова, але прэзумпцыя такая, што ў еўрапейскім праве няма права на мову ненавісці. Так?
І зноў ж, як гэта вызначаецца? Вызначаецца гэта праз механізм прапарцыйнасці. В дадзеным выпадку мы звяртаемся да права нават не ў развяза, а права хутчэй Рады Еўропы. Мы глядзім на Еўрапейскую канвенцыю па правах чалавека, артыкул 10, які складаецца з двух частак. Першае, гэта адпаведна вводзіцца права. Ёсць у Радзе Еўропы права, скажем, на свабоду выказвання сваёй думкі, абмену і гэтак далей. Гэта нейкая такая пазітыўная прэзентацыя гэтага права. Але ёсць пункт другі, параграф 2, які кажа, што гэтае права не абсалютнае. Зноў жа, гэта не права на жыццё. Так? Гэтае права не абсалютнае, і ёсць выключэнне. Гэта абарона правоў малагадовых альбо абарона нацыянальных інтарэсаў, так, то бок нейкая шпіёнская інфармацыя не можа быць распаўсюджвацца, рэпутацыя іншых асобаў і так далей. І вось у рамках абароны гэтых іншых правоў, з якімі канфліктуе вольнасць слова, мусіць быць створаны нейкі баланс. Як гэты баланс вызначаецца? Мы глядзім на абмежаванне захаду. Напрыклад, дзяржава кажа, што мы абмежоўваем свабоду на распальванне варажнечы на падставе нейкай расавай альбо этнічнай прыналежнасці. Так? Добра, мы глядзім, наколькі гэта правамерна, наколькі гэта прапісана ў законе, наколькі гэта не нейкая такая палітычная акцыя, наколькі гэта прапісана нейкім заканадаўчым акце, пажадана прынятым парламентам, напрыклад, так? Потым мы глядзім, якая мэта. Так? Мы глядзім на кантэкст, ці сапраўды гэта мае пад сабой нейкі падмурак. І трэцяе, мы глядзім абавязкова, ці ёсць нейкія іншыя захады, так? Каб не лімітаваць, не абмежоўваць гэтае права на свабоду выказвання, якія могуць прывесці да сітуацыі, калі варажнеча не распальваецца, няма нейкага канфлікту, няма вось гэтай небяспекі для іншых асобаў, калі варажнеча распальваецца. Таму гэты панятак настолькі вось у літаратуры, публіцыстыцы, ён настолькі навідавоку, асабліва з развіццём сацыяльных медыа, таму што становіцца незразумела, дзе ж праходзіць тая мяжа. І вельмі часта людзі любую абразу, тое, што хутчэй падпадала пад панятак дэфамацыі, так? Якая таксама, дарэчы, ва шмат якіх выпадках можа абмежоўвацца. Яны падводзяць гэта пад мову ненавісці. Плюс мова ненавісці, яна, зноў жа, вяртаючыся да антыдыскрымінацыйнага заканадаўства, яна мае з ім нешта агульнае. Яна заўжды мусіць быць на падставе нечага абароненага. Так? Ці можна, напрыклад, абражаць чалавека за тое, што ён нарадзіўся казірогам альбо стральцом. Нема такога падмурку прызнанага ў праве, так? Але ці можна абражаць чалавека, што ён нарадзіўся інвалідам? І распальваць, не проста абражаць, а распальваць варажнечу, напрыклад, да гэтай катэгорыі людзей, да інвалідаў праз свабоду выяўлення. Так? Напэўна, не. І вось тут уступае у дзеянне гэтая дэталёвая працэдура, скажем так, аналізу на прапарцыйнасць. Дзякую вам вялікі за гутарку. Дзякую вам таксама, Алексею. Я нагадаю, што нашым госцем сёння быў старшы даследчык еўрапейскага права ва ўніверсітэце Амстэрдаму доктар Уладзіслаў Белавусаў. З вами быў Алексей Знаткевіч. Гэта падкаст «Куды коціцца свет». Калі гэта для вас бяспечна, калі ласка, пастаўце лайк пад гэтым відэа, падзяліцеся гэтым відэа, так яго зможа пабачыць больш людзей. І можаце падзяліцца аўдыо, калі вы слухаеце нас на адной з падкаставых платформаў. Заставайцеся са свабодай. Куды коціцца свет?